Вітаю, мої дороженькі. Пропоную почитати книжку Юї Вісландер «Мама Му на горці». Быў цёплы летні вечар. Каровы ляжалі на пашы і адпачывалі. Усе апроч мамы Му. Яна стаяла за бярозай і глядзела на возера. Заходзіла сонца, з берага чуліся плёскат вады і гучны смех. Гэта купаліся дзеці. Хлоп, хлоп, бум! Прыляцеў Крумкач. «Прывітанне, Крумкач! Добра, што ты прыляцеў!» – узрадавалася мама Му. «Паглядзі туды, Крумкач! Бачыш?» «Ну, бачу, і што?» – запытаўся Крумкач. «Я шмат чаго бачыў у сваім жыцці!» Мама Му паматляла рагамі. «Горка! Хтосьці паставіў горку на возеры!» «І што з таго?» – здзівіўся Крумкач. «Я стаю тут цэлы дзень і гляджу, як купаюцца дзеці», – сказала мама Му. «Здаецца, ім вельмі весела. Крумкач, глядзі, яны сыходзяць!» Мама Му больш не магла спакойна стаяць. Яна падскоквала на месцы. «Крумкач, а цяпер наша чарга!» «Не!» – запярэчыў Крумкач. «Чаму не?» – здзівілася мама Му. «Ты ж карова, мама Му!» «Але ж горку паставілі тут, побач з нашым лугам. Ну давай, Крумкач!» – сказала мама Му. «Кар, гэта ж для дзяцей, мама Му! Звычайна тут купаюцца дзеці. Дзецям вельмі падабаецца з'язджаць з горкі. Таму яе тут і паставілі, а не таму, што побач ваш луг. Разумееш?» «Хадзем ужо!» – сказала мама Му. Яна рашуча пабегла да горкі. Яе званочак матляўся і звінеў. Крумкач ляцеў следам. «Ну добра, сходзім і паглядзім, але не будзем з'язджаць. Гэта горка для каровы завузкая. Яна карову не вытрымае. Там жа лесвіца, ты не зможаш на яе залезці». Мама Му спынілася ля горкі, зірнула ўверх. «Ой-ой, якая ж яна высокая! Крумкач, ты...» Яна задумалася. «Толькі не кажы, што я буду цябе пхаць!» – закрычаў Крумкач. «Я не пхаю, такога не бывае! Крумкач не можа пхаць карову, я не буду!» Мама Му пяшчотна на яго паглядзела. «Ты не можаш, бедны Крумкач!» «Я не магу!» – абурыўся Крумкач. «Я магу! Я вельмі добра ўмею пхаць!» І праз імгненне Крумкач з усяе моцы пхаў маму Му уверх па лесвіцы. Званочак звінеў, Крумкач гучна соп. «Ой-ой!» – сказала мама Му. «Я ўжо наверсе! Як хутка ў цябе атрымалася, які ты моцны, Крумкач!» Знізу даносілася толькі сапенне. «Дзякуй, Крумкач!» – сказала мама Му. «Які ж ты мілы! Ты, мусіць, стаміўся!» Крумкач не адказваў. Ён цяжка дыхаў. Цяпер мама Му стаяла на самым версе горкі. Горка была вузкая і хісткая. Мама Му моцна трымалася за парэнчы. Яна зірнула ўніз, у яе закружылася галава. Вецер развейваў яе грыўку. «Ай-ой, я зараз з'еду ўніз!» – прашаптала яна. «Як высока! Ух! Му, як жа цяжка тут трымаць наверсе раўнавагу!
як толькі ў дзяцей атрымлівалася. У іх жа ўсяго 2 нагі, а ў мяне 4. Да таго ж тут замала места. Яна крыкнула ўніз. Глянь, Крумкач, ну зірні сюды. Крумкач усё яшчэ ляжаў на зямлі. З'язджай ужо! — сказаў ён і махнуў крылом. Не, глядзі, — закрычала мама Му, — інакш я не поеду. Ну, добра, гляджу, — здаўся Крумкач. Мама Му нахілілася наперад. О, горка такая вузкая, ці ўлезе сюды моя дупа? З'язджай! Закрычаў Крумкач. А там унізе пасярэдзіне маленькі трамплін, сказала мама Му. Я пра гэта не падумала. З'язджай! Зараз хто-небудзь прыйдзе. Вось і цудоўна, будзе больш гледачоў, адгукнулася мама Му. Кар, мне ўжо надакучала. Мама Му яшчэ крышачку пакруцілася. Всё, Крумкач, я еду ужо. Му раз, му два. Мама Му зажмурылася і адхілілася назад. Яна пачала спаўзаць уніз, павольна, але потым перадумала і зноў запаўзла наверх. Паслухай, Крумкач, закрычала яна, зірні, калі ласка, ці глыбока там унізе. Я ж там прызямлюся. Не, я прамокну. Крумкач моцна раззлаваўся. Я ведаю, што ты не хочаш лезці ў ваду, толькі я падумала. Мама Му прамармытала сабе пад нос. Толькі б не прызямліцца на хвост, гэта ж так балюча. З'язджай! Зноў закрычаў Крумкач. Зараз, Крумкач, Му, зараз, я еду, ужо хутка. Не цяпер! Закрычаў Крумкач, і мама Му яшчэ трошачкі спаўзла ўніз. Цяпер яна сядзела з выцягнутымі нагамі, а хвост тырчаў у надваротны бок. Му, раз, два і тры. Яна паматляла рагамі. Глядзіце на мяне! Неверагодны трэск і моцны плюх грымнулі над возерам. Мама Му гучна плюхнулася ў ваду. Яна смяялася. Мама Му павярнулася і зірнула на горку. Што? Глядзі, Крумкач. Ну вось, я ж казаў, толькі паглядзіце на гэта, раздражнённа сказаў ён. Мама Му паднялася з вады. Горка выраўнялася, прашаптала яна. Кар, а я ж казаў, абураўся Крумкач. Яна стала зусім прамая, Крумкач. Я казаў пра гэта, казаў! Казаў гэта ў самым пачатку, ты чула? Мама Му збянтэжылася. Горка выраўнялася. Дзеці, Крумкач, дзеці, яны не змогуць катацца з такой горкі. Разгублена мармытала яна. Вада сцякала ў яе з вушэй. Рогі апусціліся. Раней трэба было думаць, сказаў Крумкач. Я табе гаварыў. Зрабі што-небудзь, Крумкач, папрасіла мама Му. Крумкач адвярнуўся. Не атрымаецца. Нічога тут ужо не заробіш. Дзеці не змогуць больш катацца з такой горкі. Можаш з ёй развітацца. Але ж гэта проста жахліва. Я зусім не хацела, каб так атрымалася. Мама Му села на траву і заматляла галавой. Не, адрамантаваць горку зусім непроста, сказаў Крумкач.
Крумкач хадзіў туды-сюды перад мамай Му. Ён размахваў крыламі і ўжо не выглядаў стомленым. Ну, прыдумай тады што-небудзь больш складанае, каб атрымалася. Крумкач выпрастаўся і адкашлявся. Так, я буду думаць, але ты маўчы. Му, Ціха, Крумкач думае. Ён наморшчыў лоб і стаў хадзіць туды-сюды, склаўшы крылы за спінай. Трэба падняць горку пад'ёмным кранам, вялікім пад'ёмным кранам, потым падставіць дамкрат і 2 высачэзных слупы з 2 бакоў, мармытаў ён. Крумкач лёг на спіну, паклаў крылы пад галаву і заплюшчыў вочы. ну, ты ўжо прыдумаў што-небудзь? Ты ўжо ведаеш? Запыталася мама Му. Не, я пакуль адпачываю. У мамы Му З'явілася ідэя. паслухай, Крумкач, я тут падумала, Не перашкаджай. Перабіў яе Крумкач. Ён зноў заплюшчыў вочы. але калі Мама Му паспрабавала зноў штосьці сказаць. Ціха, Крумкач думае. Ён маляваў нейкія лічбы і фігуркі на пяску. Верталёт! Закрычаў ён. Можна скінуць 2 велічэзныя гіры з верталёта. Тады горка зноў сагнецца. За спінаю ў Крумкача пачуўся гучны трэск. Горка зноў была выгнутая. Але Крумкач не звяртаў увагі. Ён працягваў маляваць. А яшчэ лепш 2 верталёты. Мама Му падышла да яго. Яна стаяла ў сонечных промнях. Усё навокал зіхцела, яе цень упаў на Крумкача. азірніся, Крумкач, Паклікала мама Му. Ціха, карова, я думаю. у мяне ўсё атрымалася. Сказала мама Му. Горка ззяла на сонцы. Што? Ушчыкніце мяне за пёркі. Горка адрамантавалася? Я проста ударыла па ёй заднімі нагамі з усяе моцы. Яна зноў выгнулася, Патлумачыла мама Му. Крумкач памаўчаў, а потым абурана выгукнуў. Але ж так ніхто не робіць. У Крумкача апусціліся крылы. пасярэдзіне ўсё адно той самы трамплін, сказала мама Му. А я амаль прыдумаў цэлы план, казаў Крумкач. І тут ты ўзяла і выгнула яе сваімі заднімі нагамі. Гэта зусім проста і зусім не весела. Навошта тады я гэта прыдумляў? Усё, я паляцеў да хаты. Пакуль. Хлоп, хлоп, хлоп. Крумкач паляцеў. Пакуль. Сказала мама Му. Але Крумкач яе не чуў, бо быў далёка у крумкачовым лесе. Мама Му уздыхнула. Дзецям было так весела катацца з гэтай горкі. Я ж толькі хацела паспрабаваць. Я не думала, што горка пагнецца. Але цяпер дзеці зноў змогуць з'язджаць з яе, калі прыйдуць сюды заўтра. Мама Му сядзела на беразе і глядзела, як сонца знікае за дрэвамі на другім баку возера. Самае галоўнае, што дзеці зноў могуць тут катацца. Вось бачыце, казка пра маму Му вучыць нас, што ніколі не трэба баяцца быць незвычайнымі і спрабаваць нешта новае. Калі табе вельмі хочацца пакатацца з горкі ці здзейсніць сваю мару, зусім не важна, што кажуць іншыя, нават калі яны бурчаць, як Крумкач. Галоўнае верыць у сябе і мець добрае сэрца. А зараз
Калі нават самая рухавая карова ў свеце накаталася і вярнулася ў свой утульны хлеўчык, усім хлопчыкам і дзяўчынкам таксама пара адпачываць. Набірайцеся сілаў, бо заўтра чакаюць новыя вясёлыя прыгоды. Спіце, салодка.